Праз некалькі гадзін пасля здарэння эвакуіраваныя пасажыры перасеклі граніцу і ў суправаджэнні спецслужбаў накіраваліся ў беларускі Добруж. На гэтых кадрах бачна, што з правага боку аўтобуса разбітае шкло. Троих пацярпелых мужчин доставили ў Гомельскую областную клиничную больницу. Всем пациентам оказан весь комплекс лечебно-диагностических мероприятий, диагностированы травмы различные локализации. Все они не относятся к тяжелым, состоянию пациентов удовлетворительно. Пациентам оказана вся необходимая помощь, перевязки, даны рекомендации, и они отпущены домой. У размове з дырэктарам кампаніі Константином Дегтяровым на пытанне журналіста, чаму перавозчык абраў менавіта такі маршрут, а адказ наступны. Почему был выбран такой маршрут после предыдущего удара? Потому что это регулярный рейс. Туда проходит маршрут официально. Тым часам у Міністэрстве ўнутраных спраў паведамілі, што ў Гомельскую вобласць накіраваны дадатковыя нарады для захавання бяспекі. Іван Кубракоў заявіў, што ўсе спецпадраздзяленні будуць працаваць ва ўзмоцненым рэжыме. Следчы камітэт Расіі ўзбудзіў крымінальную справу аб тэракце.